Цыганка. Чорныя вочы, чорныя бровы, цёмная скура, тоўстыя вусны, пазногці, даўжэйшыя за кіпцюры драпежніка, звычайна з фрэнч-пакрыццём. У яе вялікі мажныя задак, тонкая талія і начасаныя выбеленыя пергідрытам доўгія валасы, якія штодня яна гадзінамі ўкладвае з фэнам. Цыганка стала дырэктаркай спа-цэнтру выпадкова. Яна ўсё жыццё толькі шукала выхаду да прыватнага бізнесу. І так сталася, што яе кліенткаю, якую яна стрыгла, казалася адна жанчына з канцэнтраваным пахам поту. Гэта потная жанчына атрымала вельмі буйную пасаду ў парламенце краіны, памяняўшы фартух паварыхі на чамадан чыноўніка. І цыганка Раміна Гайдараўна атрымала ўласны салон, фітнес, басейн і масажню, але ненадоўга, хапіла аднаго году. Гатэль, як толькі адчыніўся пасля рэканструкцыі, раней на ягоным месцы быў таксама гатэль, паспяхова здаваўся ў арэнду. Так з'явілася прыватнае казіно, рэстарацыя і начны клуб. Цыганка выкупіла сабе на год салон з зонаю спа і апантана кінулася ў бойку з цяпер ужо уласным персаналам. Яна пачала кіраваць, валадарыць і зрабілася сапраўдным дыктатарам. Калі Раміна Гайдараўна раніцай толькі прыходзіла на працу, усе навокал — адміністратары, стылісты, асістэнты, манікюрысты, менеджер Юлія Тимофеевна, бухгалтар Люся, масажысты Ганна і Лера, інструктары па фітнесе пачыналі адчуваць сябе блага, быццам бы раптоўна захварэлі. Цыганка была сапраўднай хваробай, чымсьці кшталту непрыемнага і маруднага герпесу на вуснах, ад якога вельмі цяжка пазбавіцца, а калі пачынаеш яго грызці, ён цячэ, распаўсюджваецца, становіцца горш. Менавіта паводле гэтага прынцыпу цыганка кіравала спа-цэнтрам. Спачатку патрабавала да сябе татальнай увагі. Яе мылі, сушылі фэнам, потым падкручвалі брашню, потым начэсвалі валасы, потым пакрывалі лакам пазногці на руках і нагах, наносілі крэм супраць старэння, рабілі масаж плячэй, і ўжо пасля абеду пачынала працу яна. Яна гістэрыла, звальняла, псіхавала, потым лаялася на супрацоўнікаў, бо гаўняна яе прычасалі, а потым скардзілася, што за дзень мала грошай прынеслі ў касу. Вядома, што будзе мала грошай, калі ўвесь працоўны час выдаткоўваецца на яе. Некалькі разоў на тыдзень Раміна Гайдараўна шалёна насілася па цырульні, пакуючы цырульніцкі рыштунак, і з'язджала стрыгчы нейкага Мясковіча, ды сваю дурную, цяпер ужо сяброўку, потную чыноўніцу, якой кожны месяц даплочвалі за ліцэнзію і за крышу, але спа-цэнтр існаваў не толькі дзеля яе. У цыганкі была маленькая дачка, чарнавокая дзяўчына з паганымі паводзінамі, пагардлівым позіркам і знявагай да ўсіх, акрамя сваёй парцалянавай маці. Твар цыганскай дачкі, яе абліччы прысутнічалі паўсюль. Вось яна шчарбата усміхаючыся паглядае на вас з буклету, флаераў і візітовак. Вось яна з кучарамівымі валасамі глядзіць на вас з расцяжкі рэклямнай на сцяне. Вось яе імя ў назве салона. Вось яна сядзіць у зоне чакання кліентаў. Вось яна, калупаецца ў носе. Паглядзіце на маю прыгажоньку. Ай ты моя цукерачка, ай ты моя жопачка, ай нане. Потым, калі цыганка нарэшце спыняла свае мілаванні, яна азіралася на супрацоўнікаў і чакала ад іх такога ж бязглуздага замілавання сваёй цукерачкай. І ўсе пачыналі енчыць, ціўкаць і замілоўвацца. Ай, якая паненка тут па спа ходзіць. А цыганская дачка толькі апускала вочкі і чырванела, і паспіхалася. А праз хвіліну ўжо сядзела ў фатэлі мамкі і сваім тоненькім прыгожанькім роцінкам спрабавала кіраваць і патрабаваць таксама. Гэтыя няшчасныя паўтары цыганкі, гэта сямейка пратрымалася роўна год, і потым жанчына і яе дзяўчо зніклі, а гатэль забраў сабе спа-цэнтр і ўжо нікому не прадаваў. Прэзідэнту сеткі гатэляў «Ніндзю» дужа спадабалася наведваць салон і масажню, а тымі рэчамі, якія яму падабаліся, ён абавязкова завалодваў. Цыганы зніклі раптоўна, як і з'явіліся, але з помпаю. Выкрылі клептаманію бухгалтара Люсі, выгналі ўвесь стары персанал, а некаторых супрацоўнікаў звольнілі паводле артыкулу, каб не выёбваліся, скралі грошы, затрымалі заробкі на 2 месяцы, і так іх і не аддалі. І толькі аднаму чалавеку, які сутыкнуўся з Рамінай Гайдараўнай і яе дачкой, за ўвесь гэты год было на ўсё абыякава.
Цырульніцы Марыне, бо яна была баптысцкай і ўсё прабачала. І з ёй цыганка амаль не кантактавала. Тую проста скасабочыла ад адной толькі шчырай і добрай усмешкі Марыны, якая да ўсяго была яшчэ цяжарнаю і ўяўляла сабою адну вялікую пільную ўвагу да свайго здароўя, да свайго цела, сочачы, ці добра праходзіць цяжарнасць, чытаючы Біблію і вяжучы ваўняныя шкарпэткі, утульна ўладкаваўшыся ў куточку. Калі Антон часта вар'яцеў і мацюкаўся на цыганку, якую звычайна прычэсваў Віталь, Марына проста сядзела на зале і вязала, за што праз колькі дзён былі абвешчаныя новыя законы. Забарона сядзець без працы, забарона на чытанне на зале, забарона на вязанне, прагляд тэлевізара, карыстанне мабільным тэлефонам, забарона на размовы паміж сабой. Толькі праца, суворая праца. Дазволеныя адной забаўлялкі з цыганскай разбэшчанай дачкой, якой толькі споўнілася 8. Маці на працягу 3 год рабіла ёй меліраванне, а цяпер лячыла дачцэ валасы ампуламі, таніравала іх у натуральны карычневы колер. Дачка бегала па спа-цэнтры з алейнымі валасамі, пэцкала сабе вусны чырвонай памадаю і вельмі ўдала капіявала манеры маці. Дачка ведала, што хутка, калі стане дарослай, яна будзе не толькі падобнай да маці, але нават звышпадобнай, бо гэта гістарычны факт. Аднойчы Чарлі Чаплін заняў 2-е месца ў конкурсе двойнікоў Чарлі Чапліна.